Вітаю всіх на каналі Монеты і банкноты Рэспублікі Беларусь. У сённяшнім відэа хацеў паказаць вельмі цікавы брак 1 рубля узору 2009 года, маскоўская чаканка стары герб. Брак у нас ідзе двухбаковы непрачакан. Тут у нас ідзе рэверс, намінальны бок, і вось амаль незаўважна, вот ёсць тут амаль небачны самы намінал і орнамент тут. Ну и надпись тут рубель. Вось наш аверс. Тут крыху лепш бачна, но таксама вельмі моцны непрачакан. Такія бракі купляюць да сваёй калекцыі. Хто знайдзе, можа звяртацца да мяне, магу набыць у вас. А як даведаўся, што маскоўская чаканка па гурту, ён адрозніваецца ад старой чаканкі. А на сёння хацеў бы з вами развітацца. Калекцыянуйце і шануйце сваё. До сустрэчы!